Таямнічыя, жахлівыя тэксты ўжо з'яўляюцца не белым па, не чорным па белым, а белым па чорным. Рок 1601. Не было спакою на гэтай зямлі. Беларуская шляхта, а з ёй мужыкі, тут вялікі бунт пачалі. Радавітага пана, Горскага Стаха, назвалі сваім каралём. І толькі Раман Яноўскі інтрыгі падступныя плёў. І пакляўся Стаху Раман быць найлепшым з усіх сяброў. І віно з ім піў за братэрства, і змяшалі ў келіхах кроў, і ў палотных ялінах зладзілі баль, як дзяды святкавалі калісь. А ўначы паехалі ў пушчу паляваць на балотную рысь. Раптам выскачыў з цемры і параніў Рамана драпежны звер. Скочыў Стах, людажэру на спіну меч загнаўшы ў пашчы ашчэр, але рысь насела на Стаха, і не быць бы яму жывым, каб Раман не раскроіў ёй чэрап чаканам сваім баявым. І ляжалі ўтраіх на траве, скончыўшы люты бой. І сказаў Раман каралю: «Мы квіты, браце, з табой». І Раман, яго падручныя, Варона і Дубаток, атруцілі віно, і паснулі ўсе, толькі Стахаў голас не змоўк. Ён казаў, як зробіць шчаслівымі усю краіну, усіх людзей. А Раман яму ударыў у карак мячом, і другі раз, яшчэ людзей. І хрыпеў кароль Стах: «Ты здрадзіў народу і мне, пабрацім. Пабрацім былы, але мы не памром, мы прыскачам да цябе з тагасветнай імглы, да 20-га прыйдзем калена, да ўсіх нашчадкаў тваіх. І не будзе нікому спакою ні ў пекле, ні ў свеце жывых». Перабілі ўсё паляванне Яноўскі, Варона і Дубаток, прывязалі да коней, пусцілі ў галоп. Толькі Стахаў голас не змоўк: «Да 20-га прыйдзем калена, да ўсіх нашчадкаў тваіх. І не будзе нікому спакою ні ў пекле, ні ў царстве жывых». І нікога з крывавых здраднікаў не насіла доўга зямля. Звар'яцеў аб'ездчык Варона, Дубаток загінуў пасля, і Яноўскі конніцу Стаха на балоце сустрэў неўспадзеў, і спяваў дзікі верас, і месяц абыякава з неба глядзеў. Люты крык пралунаў: «Паляванне!» І другі раз, яшчэ люцей, і гарэлі.